Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і новий каляспартовий беларускамоўны праект пра баскетбол па-беларуску. Гэтае відэа не паўнавартасны выпуск, а так бы мовіць кароткая візітоўка, знаёмства аўдыторыі з праектам. Як вы маглі зразумець з назвы, тут я буду распавядаць пра баскетбол, а ў прыватнасці пра найлепшую баскетбольную лігу света, Нацыянальную баскетбольную асацыяцыю. І ўсё гэта на беларускай мове. На дадзены момант, пасля старта праекта, я планую рабіць штотыднёвыя агляды найлепшых гульняў, гульнявых момантаў NBA, а таксама найзначнейшых і найцікавейшых навін гэтай лігі. Але ў будучыні тут могуць з'явіцца і іншыя фарматы, прысвечаныя баскетболу і каля баскетболу. Адразу папярэджу, што не з'яўляюся гульцом альбо баскетбольным экспертам, таму агляды будуць суб'ектыўныя, аматарскія. Некаторыя нават пройдуць праз прызму маёй любові да, на мой погляд, найлепшага баскетбольнага гульца свету Леброна Джеймса. Што ж, беларусы, прыйдзецца пацярпець. Пілотны выпуск запланаваны на першую палову наступнага месяца і будзе прысвечаны дэдлайну абмену, які ў гэтым годзе прыпадае на 8 лютага. Так, мы прапусцім некаторыя ўжо адбыўшыеся абмены, як то абмен Оджы Анунобі на RJ Баррета, а таксама пераход Паскаля Сіакама ў Індыану, які, дарэчы, сёння ўначы выдаў дужа нядрэнную стату для першай гульні за новую каманду. Але я думаю, і на дэдлайн хопіць цікавых навін. Што наконт распродажу Чикага? На жаль, праект стартуе не з пачатку сезона, і мы прапускаем некаторыя цікавосткі, якія ўжо адбыліся. Вітанку Джоша Гіды, Дреймонду Гріну і Джа Маренту. Але як толькі ў мяне з'явіўся час, тэхнічныя магчымасці і, галоўна, нястрымнае жаданне рабіць праект пра тое, што падабаецца народнай мове, якое я дужа люблю і шаную, я запусціў пра баскетбол па-беларуску. Таму чакайце першага выпуска, падпісвайцеся на соцсеткі праекта, і хай будзе баскетбол.